Гамарджоба! Прывітанне, шаноўныя гледачы, сябры, з вами Алесь Пазняк, і вы глядзіце беларускі крок. На гэты раз у фокусе крока беларускамоўная школа ў Батуме, якая адчыніла свае дзверы яшчэ ў 2023 годзе, дзякуючы намаганням розных беларускіх актывістаў, а ў першую чаргу Аксане Акуневіч, настаўніцы фізікі, якая ў 2022 годзе пераехала з Менска ў Батуме. Аксана да гэтага мела дачыненне да адкрыцця некалькі прыватных школаў і змагла адкрыць беларускамоўную прастору, а разам з ёй і школу для беларусаў у гэтым прыморскім картвельскім горадзе. Я паразмаўляў як з Аксанай Акуневіч, так з адным з педагогаў гэтай школы, а таксама з вучаніцай, і ўбачыў, што школа мае добрае і належнае развіццё. І вось што ў мяне атрымалася. У Сакартвела вельмі цікавая сітуацыя ў сферы адукацыі. Афіцыйна існуюць так званыя сектары: азербайджанскі, армянскі, турэцкі, іранскі, рускі, украінскі ды іншыя. Гэта значыць, што дзеці навучаюцца на пэўнай мове па праграме той краіны, назву якой носіць сектар. Важны момант: калі сектар афіцыйна адкрыты, то школы атрымліваюць дзяржаўнае фінансаванне ад Сакартвела. Аднак, што тычыцца беларускага сектара, то яго не хацелі адчыняць. Картвельскія ўлады і не адмаўлялі, і не віталі стварэнне такога сектара. Усё вырашылася тады, калі ў беларускіх актывістаў адбылася сустрэча з парламентарыямі ад Жарыі. З адным з іх беларусы дамовіліся, што школа будзе дзейнічаць як эксперыментальная на базе грузіна-французскай школы. Такім чынам, з 15 кастрычніка 2023 года, праз месяц пасля пачатку навучальнага года, а ў Грузіі навучальны год пачынаецца 15 верасня, у Батуме адчынілася і беларуская школа. Аксана, дзякуй, што пагадзілася сустрэцца. Я ведаю, што ты пасля аперацыі, вось, і ўсё ж такі прыйшла. Распавядзі пра школу. А школе ў гэтым годзе спаўняецца, ці ўжо споўніўся 1 год. Так, бачыце. Як узнікла вось ініцыятыва такая стварыць менавіта беларускамоўную школу ў Батуме? Гэта такая беларускую адукацыю, беларускамоўную, бачыце, нават халецыстітам не забіць. Гісторыя пра школу смешная і сумная адначасова. Таму што калі я ехала ў Грузію, то, выязджаючы з Менска, у мяне была ўжо як бы праца, таму што тыя, хто прыехаў раней, да каго мы ехалі, Аліна Стефанович, напрыклад, мне казалі, што тут столькі беларусаў, і мы ўсе ходзім у адзін і той жа цэнтр, і хацелася нават стварыць беларускі сектар, як гэта называецца ў Грузіі. Прыедзеш, табе будзе праца. Я ехала 3 тыдні, або быў закрыты хрыстовы перавал. Пакуль я даехала, уласніца гэтай школы перадумала адкрываць беларускі сектар, кажа: ой, а раптам у вас усё ў краіне зменіцца, і вы тады все збярэцеся і з'едзеце. Чым гэта замінала, калі прычыліся, як гэта замінала беларусам з'ехаць, калі навучыцца на рускай мове, у адрозненне ад беларускай, не ведаю. Але яна адмовілася, а працэс ужо закруціўся. І жаданне такое для мяне вельмі важна, каб мае дзеці вучыліся на беларускай мове. І у той жа час я ведаю, што многа хто хадзіў на сустрэчы з афіцыйнымі грузінскімі ўладамі і неафіцыйнымі прадстаўнікамі. Запытваліся: калі ласка, зрабіце сектар беларускі. У грузінскай школе гучыць дзіўна ў сучасных умовах, як рускі сектар. Проста ў Грузіі так афіцыйна называецца навучанне на пэўнай мове. То бок у іх ёсць грузінскі сектар, амерыканскі сектар, ангельскі, іранскі сектар, турэцкі, украінскі, рускі. І мы ўсё прасілі, каб зрабілі беларускі. І вось гэта цягнулася. Я ўжо прыехала, ўжо адкрыла асяродак.
ўжо распачала тут нейкае жыццё. І все роўна мы ходзім на розныя сустрэчы, як з дыяспарай, ад дыяспары, у Батумі, у Тбілісі, у парламенце. І я кожны раз адвакацировала менавіта некалькі важных пытанняў, якія я лічу сваімі. І кажу, глядзіце, што гэта парушэнне правоў дзіцяці, што яны не могуць навучацца на сваёй мове. Я назіраю за сваімі дзецьмі, яны пайшлі ў грузінска-амерыканскую школу і навучыліся там рускай мове. Бо много было з рускамоўных дзяцей. Кажу, гэта ненармальна. І все кажуть, мы подумаем, може так тут же на ўсходзе не прыятка, так цалкам мне. Мне Алексей Балашоў тэлефануе, кажа, слухай, памятаеш, мы з тобой хадзілі на сустрэчу з омбудсменам па Аджарыі, правах чалавека. Я кажу, так, памятаю. Ён так пранікся гэтай сітуацыяй, што вы сустракаўся з кімсьці, з сваіх знаёмых, з палітыкамі, расказаў пра вас, і ёсць школа, которая готова прыняць беларусаў, як бы адкрыць беларускі сектор. А ўжо верасень, ужо усе людзі вырашылі, ужо навучальны год пачаўся, ужо усе людзі вырашылі, куды ідуць іх дзеці. І я разумею, што гэта абсолютно неразумна з аднаго боку. А з іншага боку, я ж ідэйная, і гэта ідэя, за которую столькі я сама білася, і людзі тут хадзілі да мяне, і такая вісіць, што можна вучыцца на беларускай мове, і для мяне важна. Мы у свой час падтрымлівалі каталіцкую школу, не столькі дзеля хрысціянства, сколькі дзеля беларускай мовы. Я думаю, ладно, я згодна адкрыць школу нават дзеля аднаго вучня. Самае смешнае, што тая адна вучня, дзеля якой я збіралася адкрываць школу, не прыйшла. Цікава як. То бок, гэта было ўжо ўсё аговорана, што да, мы ідзем, усё ок, і яна не прыйшла. Але прыйшлі іншыя, і я на прадмове, на жаль, у праграму яны не паставілі, сказалі, што гэта ваше лакальнае толькі мерапрыемства, гэта нікому не цікава. Мне было вельмі крыўдна, бо гэта тычыцца, гэта інтэлектуальна, і гэта тычыцца ўсіх беларусаў, магчымасцяў. Думаю, ладно. Расказала, і мне кажуць, а што будзе рабіць, калі да вас не прыйдуць? Я кажу, я гатовая пачынаць нават з адным вучнем. І вось ад прадмовы, ад 1 кастрычніка, ўжо 2 тыдні доўжыўся навучальны год. Я абвясціла, што мы адкрыемся, кажу, што мы адкрыемся 15-го, роўна праз месяц, як пачыналася вучоба ў грузінскай школе. За гэты час да нас запісалася 7 чалавек. І гэта было вау, хаця б таму, што, ўжо не адзін. Якраз, якая гэтая адна не прыйшла. І я абвяшчала, што мы набіраем не ўсе класы, бо мне самой трэба было зразумець, я ў адукацыі даўно, магчыма, гэта тое, для чаго я сюды в гэты свет прыйшла. Фармальная, нефармальная, ад дзіцячага садка, школа, універсітэта, я паўсюль працавала, але каб самой арганізоўваць, гэта ж іншае. І я сама па сабе вельмі не структурыраваная да адукацыі. Я не люблю межы. А адукацыя афіцыйная, гэта ўсё роўна межы нейкія. Я люблю, каб было больш свабоды, самавыражэння. І я сказала так, што давайте да 6 класа. Уключна больш старэйшых пакуль не будзем браць, бо там больш прадметаў, больш настаўнікаў, больш пытанняў. Думаю, да 6 класа можна, я сама пакрыю цалкам блок сайенс, тому што я фізік. І у нас, наколькі было мала дзяцей, то мы іх аб'ядналі, паглядзелі па ўзроўню. У нас быў малодшы і старэйшы, фактычна. У нас быў 1-2 клас, 3-го не было. Вось у нас быў гэта малодшы клас і аб'яднаны 4, 5, 6. Так мы пачалі працаваць. На сённяшні дзень школа запатрабаванасць мае, колькі вучняў у гэтай школе? Я так не люблю абсалютныя лічбы. Чаму? Таму што калі кажаш у абсалютных лічбах, гэта гучыць несур'ёзна. А ў адносных лічбах гэта як бы сур'ёзна. У нас насамрэч павялічылася ў 3 разы. У нас 24 вучні. Просто калі без падводкі казаць 24, можа і немного, хаця калі мы сюды прыехалі, вось гэтыя маленькія школы, которые тут былі,
Я, наприклад, настолькі былі пастолькі вучняў. І зараз у нас 24 вучні, і мы іх таксама аб'ядналі. У нас не прыйшлі ў самыя старэйшыя класы, 11-12. На той момант, вось, калі прымалі заявы, з 1 па 9 клас у нас. І я паглядзела зноў-такі па ўзроўні, па асабістых я праводзіла сумоўі, праводзіла анкетаванне. І першыя 2 тыдні у нас былі такія... З аднаго боку мы вучыцца дзяцей, пісаць канспекты, там з правілах сабрацца. Я, дарэчы, падглядзела гэта у Жені Лоферчыка, школа такая была Луч, пасля Эдухіл, Рагнеда наш там вучылася. І з другога боку мы пабачылі, каго з кім нельга ставіць. І вось на сённяшні дзень у нас 4 групы, 4 класы, яны таксама рознаўзроставыя. Па-першае, у Грузіі няма адзнак да 6 класу. І таму гэта такія плаваючыя умоўныя класы. Цікавы факт. У Фінляндыі таксама так. І таму гэта фактычна дазваляе так плаваць. Называюцца класы не па нумары, а просто у нас ёсць птушаняты самыя першыя, жэўжыкі, которые вось трошкі старэйшыя, парасткі і падлеткі. У нас была ў тым годзе нядзельная школка, пашчасціла патрапіць у праграму фінансавання гэтых замежных школ, сёлета яе няма. Яна была бясплатнай, прыходзіла 70 чалавек. 70 беларусаў ці беларусаў, так? Так. І агулам за год прайшло, вось я недавно подводзіла, 108 чалавек. Вось 30 пасля там з'ехалі. У нас кожную суботу прыходзіла 70 дзяцей, 5 класаў было. І прадметы там прыдумляла, кожная філія прыдумляла свае, і я вось прыдумала параўнальная міфалогія грузінская і беларуская, каб я бачу сувязі. А тыя беларусы, хто не рос на Каўказе, як я, ім падаецца, што гэта настолькі незвязаная і экзатычная краіна, што нічога агульнага. Бо не хапае нагледжанасць нейкіх ведаў. Калі грузінскі сектар адкрывалі, я дамаўлялася пра якія прадметы будуць, я кажу, калі ласка, давайте мы зробім абавязковыя грузінскія танцы. У грузінскай школе па праграме грузінскія танцы гэта абавязковы прадмет для малодшай школы. Наколькі я ведаю, танцы і шахматы. Так, гэта другое. Так. І абавязковыя шахматы. То я спачатку думала, што мы будзем вучыць цалкам у беларускай школе, а у грузінскай толькі здаваць атэстацыі. Пасля я падумала, стоп, мы в грузінскай школе платім грошы за тое, што нашы дзеці там аформлены і атэстуюцца. То чаму б не аддаць частку прадметаў грузінскай школе? Хаця б замежныя мовы. І вось мы выйшлі на такі фармат. У нас 3 дні беларускіх і 2 дні грузінскіх. У грузінскай школе у нас школа, которая нас прыняла, называется Франгули, французская школа. Першая прыватная школа ў Батуме. Там вывучаюць французскую мову. Так, гэта агулам вельмі моцна інтэграваная з Францыяй школа. У іх прыязджаюць нейтив спікеры з розных франкамоўных рэгіёнаў. І яны, канешне, усе вывучаюць ангельскую. У Грузіі ангельская мова гэта абавязковая. Ангельскую мову вывучаюць, вядучую мову звычайна з 1 класа вывучаюць ангельскую, а з 3-га, з 4-га дадаецца другая замежная. Абавязкова 2 замежныя ва ўсіх. У мінулым годзе у нас была ангельская, грузінская і шахматы ці танцы. Сёлета мы вырашылі, што яны ўсё роўна нічога не робяць. Якая розніца ім не вучыць? 2 замежныя мовы, 3 замежныя мовы, калі не робіш ты. І у нас зараз у грузінскай дні 2 урокі ангельскай мовы, то бок 4 на тыдзень, 2 урокі грузінскай, 4 на тыдзень, 2 урокі французскай і 1 дзень, 1 дзень танцы, то бок 2 гадзіны, 1 дзень шахматы 2 гадзіны. То бок вось сёлета яны 7 урокаў у іх у грузінскай школе. Аксана, ці хапае настаўніцкага складу? Колькі настаўнікаў працуе ў беларускамоўнай школе ў Батуме? Я зараз подумаю. Адно захацелася ведомасць адкрыць. Зараз я палічу. У нас, хапае.
Хапае. Хацелася Па ўсіх прадметах. у нас ёсць, у нас усе прадметы, якія па праграме Закрытыя беларускай. ўсе, Так. І у нас зараз у камандзе ёсць людзі, хто прафесійныя настаўнікі, вучыліся на настаўнікаў, ёсць людзі, хто перайшлі з іншых спецыяльнасцяў. І нават калі ты вучылася на настаўніцу, это ж нічога не гарантуе. А я прыйшла вучыцца на настаўніцу ў педагагічны універсітэт пасля 2 курсаў палітэха. Я поступила на одну спецыяльнасць, пасварылася, перавялася на іншы факультэт, пайшла працаваць у школу, зразумела, што я ўсё роўна хачу быць выкладчыцай, забрала дакументы, паступала. Вось за год працы ў школе я зразумела, чаго мне бракуе. Я вучылася з запросам, што вось гэтага мне трэба было, гэта трэба. І таму я, дарэчы, так шаную педагагічныя класы, усе гэтыя профільныя класы, якія ствараюцца у Беларусі, напрыклад, ёсць. А калі людзі прыйшлі і няма дарогі, ідзі ў педагогію, дык хоць ты вывучышся 5 год, хоць ты 10 год. Прыйшла, падручнік адкрыла, бу-бу-бу, домашку запісалі, там канспект перапісалі. То у нас ёсць тыя, у нас зацікаўленая каманда тым, каму хацелася працаваць і каму важна гэта рабіць на беларускай мове. Бо як толькі б я адкрылася для рускамоўных, то варыянтаў выбару было б значна больш. Але для мяне тады губляецца сэнс у самім праекце. Аксана, а ці дорага вучыцца ў беларускамоўнай школе? Слухай, пытанне дорага ці танна, гэта заўсёды такое, колькі у цябе ёсць грошы. Таму я скажу у абсалютных лічбах $300 на месяц. І я зрабіла вялікую... Прабач, $300 гэта сума, якая пакрывае навучанне ў грузіна-французскай школе і ў цалкам $300 пад ключ. А мая вялікая памылка была, гэта было самы сабекошт, толькі-толькі. Меня спыталі пра зніжкі, я зрабіла зніжкі, і зараз мы не выходзім в нуль. Я пасля пералічыла недавно, нават я ж не матэматык, а фізік. Пакуль што не вельмі выходзім в нуль. Не ў сэнсе па арэндзе, па ўсім, толькі мы пакуль што бацькі плацяць толькі заробак настаўнікаў. Фактычна гэта атрымліваецца па вялікім рахунку зараз, што я валанцёрю, сабрала зацікаўленых людзей, звяла іх паміж сабой і яшчэ менеджеру ад вялікай любові да беларускасці. Аксана, распавядзі пра ваш садок. Вось, у нас ёсць, гэта проста маё такое шчасце, тому што у нас в мінулым годзе адкрыўся быў садок такой не выкруткі, не маёй, прыехала жанчына, давялося хутка з'язджаць з Беларусі, і яна чакала дапамогі нейкай, захацела быць менавіта ў Батуме. Я кажу, а хто ты? Вось я была выхавацелькай у садку. Кажу, слухай, у мяне няма грошай. У мяне, правда, няма грошай. Я не зарабляю абсалютна нічога. Я толькі марную грошы сям'і. Гэта нейкі такі няўдалы, кажуць, філолог нарадзіўся горе в сям'і, так вось я нарадзілася горе в сям'і. І ўсё марную на ўсіх. Я кажу, мне грошай сваіх няма, але я магу спытаць, ці ёсць жадаючыя, калі мы набярэм 4, якраз перад гэтым за дзень да таго, да мяне сышоў хлопец знаёмы, які сышоў у садок і расказаў заробкі ў грузінскіх садках. Я кажу, вось, калі мы набярэм 4 дзяцей, там $250, спытала, колькі могуць плаціць бацькі. Прыкладна $250, незначна больш. Кажу, ок, запускаемся. Я доўга не думаю. Бо калі я буду доўга думаць, я буду, як усе людзі, нічога не зраблю. Пачну сумнявацца, а так я спытала, пагадзіліся, думаю, я абвестку дам, не буду куды адступаць. І мы адкрылі садок, туды хадзілі дзеці, і там было... Много хто з'язджаў, і нам перыядычна, то бок спачатку я для асяродку купляла цацкі, у нас же была пакой, куды можна, усе мерапрыемствы інклюзіўныя, у сэнсе для мяне важна, каб дарослыя маглі прыйсці з дзецьмі, дзеці чымсьці займаліся, і гэта такое, то, што лічыцца ў нас нормай па змоўчанні. Была дзеўчына, я так рада, бо яна апантальная, і яна прыемная, і я пішу абвестку, што, садок вяртаецца, і бацькі тых дзяцей, што хадзілі да нас, кажуць, ура, нашы дзеці адмовіліся хадзіць у іншае месцы.
То бок яны вось некалькі месяцаў просто сидзелі і чакалі, нікуды не ходзячы, пакуль не вернецца садок. То у нас цяпер фактычна мы так з 4 год паўнавартасна до 12-го, ну, на сённяшні дзень до 9 класа у нас все ўзросты. Выдатна. Аксана, такое пытанне. Калі дзеці будуць заканчваць школу, вучні, які ў іх будзе атэстат? У іх будзе афіцыйны. І як яны будуць экзамены здаваць? У іх будзе афіцыйны грузінскі атэстат. А беларускі сектар пакуль што так і не адкрываюць. То бок мы, калі адкрываем, вось нашы партнёры пачыналі з намі працаваць, разлічвалі, што гэта ўсё будзе прасцей. Яны падаюць перыядычна заяўку на адкрыццё беларускага сектара. У Грузіі просто мінімум дакументацыі. То бок у іх бюракратыя зведзена да нуля. І ўсё робіцца ў адной праграме, седзячы там за смартфонам. І ў праграме бачна, што рабілі. Так вось, усе заяўкі перад і до лісты адкрытыя, а гэта нават не праглядаюць іх. Вось гэта такі усходні падыход, што я не адкрыў і, значыць, не адмовіў. То беларускі сектар нам не адкрылі, але у Грузіі няма экзаменаў выпускных. То бок ты просто вучышся, атрымліваеш паперку, што ты скончыў 10, раней 9, з гэтага года 10, ці 12 класаў, і ўсё. А калі ты ўжо будзеш паступаць у Грузіі, то трэба здаваць мясцовы экзамен. Аналаг нашага ЕГЭ, ці рускага ЕГЭ нашага ЦТ, ці амерыканскага САП, равнулі называецца. Яго можна здаваць. Тыя універсітэты, якія вучацца выкладаюць на іншых мовах, тут ёсць трошкі засталося рускага сектара, много англамоўных праграм, прыватныя універсітэты самі выбіраюць, якія экзамены ў іх будуць і ці трэба ім гэта вось равнулі. То бок у нашых дзяцей будзе паўнавартасны грузінскі атэстат 12-гадовы, які прызнаецца у ЗША, у Еўропе, табе адкрытыя ўсе просто мясціны. Я ведаю, што тыя, хто вучыліся ў грузінскіх школах іншых дзяцей старэйшых, ужо паступілі так з гэтымі атэстатамі у Аўстрыю, напрыклад, дзяўчына паехала вучыцца, у Польшчу, цалкам пісаныя ў балонскую сістэму. Ёсць сем'і, которые наўмысна зараз прыехалі з Польшчы ці з Літвы, абіралі Батумі, каб вучыцца ў беларускай школе, беларускамоўнай. Іншае пытанне, што калі нас можа ўсіх адсюль выганяць, напрыклад, дык быццам бы не выганяць. Але мы жывем у такім непрадказальным свеце. Слухай, габрэйскі жыдоўскі пагром у Амстэрдаме. Ведаеш, пытанне пра падтрымку, яно вельмі балючае і ладна фінансавую. Я ўжо перастала нават спадзявацца. Бо калі раней у сяродку, што месяц мы збіралі $600, то зараз з цяжкасцю мы збіраем 100, але інфармацыйна вельмі мала ўсё ж такі не толькі пра асяродак. Вось усё, што па-за межамі еўразвязу, бо я так разумею, што вось раз дзяўчаты казалі, што такая ж беда. Усё, што па-за межамі еўразвязу, быццам бы па-за межамі кантэксту. І вас проста не існуе. То мне б, конечно, хацелася нейкай і в тым ліку інфармацыйнай падтрымкі, і ўжо там ад і тым ліку дэмакратычных сілаў ці яшчэ якіх-небудзь альтэрнатыўных, каб пра гэта расказвалі, пра такую магчымасць. Але што ведаеш, што прыемнага? Калі я зараз запускала школу, мне пішуць мае знаёмыя, якія засталіся ў Беларусі, і кажуць: слухай, бачылі вестку пра твою школу, у нашым чаціку актыўна абмяркоўваюць. А я памятаю, што быццам бы людзі ў Беларусі, я кажу: прабач, у якім вашым чаціку? У нашым, у рускім. Я думаю, вау, то бок сувязь ўсё ж такі у нас тут вельмі блізкая з Беларусю захоўваецца. Атрымліваецца, што мы тэрытарыяльна далёка, а вось ментальна, інфармацыйна з радзімай захоўваецца. Дмітрый, распавядзі, колькі ты ўжо працуеш у беларускай школе ў Батуме і што гэта ўвогуле для цябе? Менавіта у
Конкретно гэтай дзённай школе ў Батуми я працую першы год. Вось, з першага дня этого навучального года. В мінулым годзе я падмяняў там часам танцы, але працавалі бы ў мінулым годзе была суботняя школа, бескаштоўная, і куды прыходзіла па 70 дзяцей, па 75 в свой час. Ось я там працаваў, а ў гэтым годзе ўжо перайшоў у дзённую. А якія прадметы ты выкладаеш у школе? Я выкладаю гісторыю Беларусі, параўнальную міфалогію, моя радзіма Беларусь, курс і матэматыку першого класа. Ці ёсць такое паняцце ў школе, як класнае кіраўніцтва? Калі так, ці з'яўляешся ты класным кіраўніком для якіх-небудзь класаў? Так, я з'яўляюся фармальна. Я не ведаю, у нас так мы так не называем класнае кіраўніцтва, не класнае кіраўніцтва паміж сабой, так, але так я там де-факто, там де юра, напэўна, да, з'яўляюся адказным за першы клас. Ну, у нашых школах, напэўна, называлось класным кіраўніцтвам. У нас, ну, куратарством мы называем в асноўным. Ну, але то самае фактычна так. Я адказны за першы клас, за мою банду. Вось ты навучаўся ў беларускай школе. На твою думку, чым беларуская школа ў Батуми адрозніваецца ад той школы, якую заканчвалі мы з табой у Беларусі? Ну, я думаю, па-першае, ўсё ж такі варта сказаць, чым яна падобная. Падобная на тым, што ўсё ж такі все, хто тут выкладаюць, скончылі беларускую школу ў Беларусі, і яна не могла, ну, не пакінуць свае сляды. І, безумоўна, я багата чого ўзяў ад сваіх лепшых настаўнікаў і выкладчыкаў там у універсітэце. Ну, адрозніваецца, але адрозненняў хапае, канешне, так. Ну, па-першае, у нас абсалютна цалкам працэс навучання наладжаны на беларускай мове, камунікацыя настаўнікаў з вучнямі таксама. Бо я, калі працаваў у школе-інтэрнаце для дзяцей-сірот, я быў выхавальнікам і настаўнікам гісторыі. Там, хоць школа была беларускамоўная, камунікацыя паміж выкладчыкамі, настаўнікамі і вучнямі, яна у перапынках, яна ўжо ладзілася на рускай мове, і то тут, да і некаторыя вели предметы, што тут казаць на рускай мове, то тут не цалкам вся камунікацыя і справаводства, то бок гэта ад пачатку да канца 100% беларускамоўны адукацыйны праект, але калі ёсць дзеці, якія, напрыклад, слаба валодаюць мовай, няма ніякіх забаронаў, мы проста ім даем комфортную платформу для того, каб засвоіць мову, нават калі нешта не атрымліваецца, нічога страшнага, мы ж не памыляешся, не навучышся. Наколькі беларускамоўная школа ў Батуми інтэгравана ў грузінскую навучальную сістэму, на твою думку? Выпускнікі нашай школы атрымаюць дыплом аб сярэдняй адукацыі грузінскі, які будзе нароўні з іншымі школамі. З гэтым дыпломам можна паступіць у грузінскі вуз і у вузы тых краін свету, якія прызнаюць. Нашыя падыходы ў Грузіі і ў Беларусі трошку адрозніваюцца. Школа ў Грузіі выглядае і знешне трошку адрозна ад нашай, але У чым адрозніваецца? Па-першае, чыста візуальна тут дуже шумныя дзеці на перапынках, калі браць мясцовых. Па-другое, тут вельмі цікавая сістэма, што тут як такого няма педагагічнай асветы, і тут настаўнікам можа быць там амаль што любы чалавек, яму трэба здаць там пэўныя тэсты, і ён гатовы быць ім. І багата хто згаджаецца з тым, што часам гэта не надта крутыя спецыялісты. То бок сярэдняя адукацыя ў Грузіі праблема, это самі грузіны адзначаюць. Я не эксперт у этой теме, таму, можа, это мой просто такі быў выпадковы позірк, але мне здавалася, што так. То калектыў у нас такі даволі маленькі, шчыльны. Мы і Батуми невялічкі горад, мы багата ведаем адзін аднога. Прынамсі, я вучняў у школе больш за паловы ведаў да гэтага. Я з імі працаваў ці ў летніках, ці ў суботняй школкі, ці на нейкіх святах мы сустракаліся беларускіх.
ці імпрэзах. У нас раней была даволі шчыльная дыаспара, вялікая, у нас было больш імпрэзаў, і таму больш людзей туды хадзіла, мы пересекаліся. З настаўнікамі тое самае, фактычна мы перакрыжоўваліся і да гэтага. То вось у адной настаўніцы я дзяцей вучыў таксама у суботняй школе, з кімсьці не быў знаёмы. Але у нас так атрымалася, што вось няма такога, як я часта ў беларускай школе у настаўніцкую хадзіў толькі за журналам, таму што мне было нецікава слухаць вось гэтыя гісторыі пра цяжкую жаночую долю. А тут у нас ёсць што абмеркаваць. А з дзецьмі у нас зусім такія сяброўскія адносіны. У нас няма такіх сур'ёзных бар'ераў. Яны мяне называюць альбо Дзіма, альбо Вожык. І мы... У нас няма сур'ёзных бар'ераў. Я проста адзінае, што трымаю пэўныя межы дзеля таго, што так, мы сябры, але у выпадку апошняе слова за мной. Але калі не трэба вось гэтага апошняга слова, то ў прынцыпе мы на роўных. Бо там, дзе мне не трэба быць галоўным, я зліваюся і мы роўныя. Ці хапае табе заробку, які ты атрымоўваеш у школе? Па-першае, у нас яшчэ такога першага сур'ёзнага не было. У нас толькі быў за першыя паўмесяцы. Грошай багата не бывае ніколі. Заробкі тут, як я разумею, сярэднія па Батумі па прыватных школах. Бо гэта не валанцёрства, гэта не з'яўляецца там нейкім, не ведаю, лакшэрі, так, але і валанцёрствам все стандартна, як у прыватных школах. Так што, в прынцыпе, нармальна. Адзінае, што калі гэтай тэндэнцыі па ад'езду людзей з Батумі працягнуцца, то школу просто не зможа заіснаваць, таму што каб была школа, трэба, каб былі вучні. І пакуль што трымаемся. Рагнеда, ці падабаецца табе навучанне ў беларускай школе ў Батумі? Так, падабаецца. Больш, чым раней я вучылася ў іншых школах. Якія твае любімыя прадметы ў школе і настаўнікі, і чаму? Напэўна, з любімых прадметаў гэта літаратура, матэматыка і гісторыя. З настаўнікаў Даша, Вольга і Вожык. Класныя настаўнікі і праз гэта класныя урокі вядуць. Чым школа ў Батумі, у якой ты навучаешся цяпер, адрозніваецца ад школы, у якой ты навучалася ў Беларусі? Па-першае, тут усё бліжэй, чым у Беларусі было. Па-другое, настаўнікі па-іншаму прападаюць прадмет, не так, як было. То бок там мы пісалі, нешта нейкія формулы давалі, і мы канкрэтна запаміналі. А тут настаўнік проста дае, і ты рашаеш. Растлумачвае па час, як ты рашаеш. Ці нешта робіш прэзентацыю, таксама вось такое вось. Напэўна, сяброў мне тут больш з'явілася, чым раней. І класы менш, мне гэта больш падабаецца. Рагнеда, а кім ты хочаш быць у будучыні, калі скончыш школу? Мікрабіёлагам. Чаму? Мне прафесія проста таму што, па-першае, шмат грошай, па-другое, вельмі прикольна вучыць, і я люблю біялогію. То бок я люблю канкрэтна, калі вывучаць асобна, не па школьнай праграме вучу. Люблю біялогію і хачу займацца выключнымі асновамі. Скажы, як ты думаеш, чым вось твая школа адрозніваецца ад картвельскай школы? Настаўнікамі. То бок у настаўніка больш цікаўнасці, каб нас вучыць, чым у грузінскай школе ці картвельнай, таму што там мы можам проста спрысці і проста 1,5 гадзіны нічога не рабіць, таму што настаўнікі пашлі рашаць праблему нейкіх грузінаў. Мне гэта больш падабаецца, чым у грузінскай. І, напэўна, урокі больш падабаюцца тут, чым там. Зразумелі ўсё. А якія яшчэ актыўнасці, акрамя урокаў, ёсць у вашай школе? Акрамя урокаў мы яшчэ танцуем.
і вось падоўжанка у нас. Ёсць не школьныя прадметы, на якія можна хадзіць просто, калі раптам хочаш, як сяродкаўскія канкрэтна. Каліграфія, там настолкі, напрыклад, я планую, але пакуль што яшчэ не адкрыла, таму што мне лянота. Настолкі будуць, я планую адкрываць, вось. Для каго? Для дзяцей, для падлеткаў да 16 год, таму што больш я не спраўляюся далей. Атрымоўваецца, што ты і вучаніца, і ў той жа час як настаўнік для больш малодшых, так? Типу таго, ну, тому що у нас старейші в основному больш там Виховательниці. Да, ми ну тому що наставники справляються, але ось коли наставник к нему попиш, ми часто за 10 місяців допомагаємо їм істи, там виганяємо відпусти, куди їм не треба попусти. Наприклад, як у підвал, їм нельга ходити, а це наш кабінет, по сутності. Ось. Сябры, папярэджваю, што YouTube-канал «Беларускі крок» 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні прызнаны экстрэмісцкім. Разам з YouTube-канала экстрэмісцкім прызнаны тэлеграм-канал «Беларускі крок», а таксама мае асабістыя старонкі ў сацыяльных сетках, у Фейсбуку і ў Інстаграме. Сябры, калі вы знаходзіцеся ў Беларусі, то падумайце пра вашу бяспеку. А калі вы знаходзіцеся за мяжой, то вы можете заданаціць на «Беларускі крок», каб канал атрымаў далейшае развіццё. Усім дзякуй, хто падтрымоўвае «Беларускі крок». Усе спасылкі на ахвяраванне будуць унізе пад гэтым відэа. Запрашаю в наш класс, пошлите с нами. Осторожно, тут пылесос, или что? Тут все. Вось гэта наш клас. Ён даволі прасторны, мне гэта падабаецца. У нас ёсць 4 дошкі, вось тут, вось і вось там, вось з тых бакоў, вось там, дзе настаўнікі. У нас звычайна настаўнікі з таго боку. Ну, таму што там прасцей дабірацца, чым у туды. Там мы звычайна пішам пытанні на куратарскую хвілінку. У нас стаяць сталы так, каб мы бачылі адзін аднаго і каб нам было прасцей камунікаваць. І ў выпадку чаго мы звычайна кладзем дошку одну на стол, каб было прасцей пісаць. Таму што мы не любім выходзіць да дошкі моцна і часта. У нас вось там ёсць навешаны бок, куды нельга нікому, таму што там рэчы нейкія, якія для садочка і в асноўным проста вось калі трэба кагосьці падтрымаць. Вось. Ну, клас у нас невялічкі, і нам гэта падабаецца, таму што і цёплы, і ў ім дыхаць лягчэй, бо ў нашым старым класе было вельмі-вельмі халодна, і нам было вельмі там прыемна вучыцца. Вось. То бок нам гэты клас падабаецца нават больш, чым стары. І тут неяк больш такое атмасфернае для вучобы, і нам гэта падабаецца. Усяго ў класе 5 чалавек, у гэтым кабінеце змяшчаецца, ну, да 20, я не ведаю, 10-15 чалавек дакладна сюды змесціцца, калі за сталы сядаць. Бо калі на падлозе, то магчыма і больш. Інтэр'ер рабіла моя мама. У нас розныя карціны проста не стаялі, і замест таго пастаяць, мы бацькі вырашылі іх павесіць. То бок цалкам інтэр'ер рабіўся і пад наш клас, каб было прасцей туды-сюды паварочвацца, і проста таму што калі раптам нейкія будуць сустрэчы, каб было больш прыемна тут знаходзіцца, таму што раней тут увогуле нічога не было на сценах і было вельмі сумна, выглядала неяк не вельмі вучобна. Вось, то бок тут в асноўным усім займалася мама, яна ўсё размеркавала, сталы толькі мы самастойна, ну, сюды зацягнулі сталы, і мы самастойна іх расставілі. Вось. То бок мы асноўна прыбіраем у класе, мы стараемся ўвогуле яго не забружняць, то бок мы пасля кожнага уроку самастойна за сабой прыбіраем. Вось, мы на падлогу нічога не кідаем, а калі кідаем, то пасля мы гэта пылесосім, вось, для таго, каб не было брудна ў класе, каб было прыемней пасля ў ім знаходзіцца. Куратарская хвілінка, і мы сёння павінны высветліць шэраг такіх звычайных пазітыўных пытанняў і шэраг такіх хвалюючых, ну, военных наших пытанняў, наших праблемных. Так, ну, першае, улічваючы вось ужо колькі прайшло, ужо... Ну, я думаю, што можна, але калі ты будзеш слухаць мяне таксама і рэагаваць, добра? Карацей, у нас 1,5 месяца ўжо школа існуе, і я б хацеў ад вас вось такой зваротнай рэакцыі, што вам у школе за гэты час спадабалася, што не спадабалася, што б мы памянялі, таму што 45 дзён гэта ўжо сур'ёзны час, каб зразумець все плюсы і мінусы, все хібы
А там мать 2 месяца. Ну, это уже амаль 2 месяца, але это все еще час, коли мы можем нечто изменить. Ну да. Так что, ну давай, София, давай с тебе. Что? Давай, ладно, давай с доброго. Ну, мне больше всего сподобалось, что немного так домашки, мне задавали в прошлой школе, что хоть это, ну, можно пообщаться, переменные. Вот сегодня мы как раз на уроках даже были на прогулке и пришли с прогулки на 9 минут раньше до обеда, успели все поесть и все, даже не часа остался. Так, ну еще какие-то позитивные, кроме того, что тут халява. Еще позитивно, что Ну, як у тебе комунікація з учнями іншими? добре з ним. Ці атрымалася у тебе вже яких-то сяброў тут завесці, новых, яких у тебе не было без школы? Так отрималося. Вось. Ну, плюс, гляди, я што заўважыў, што у тебе ўзровень ведаў, ну, і крепка вышэйшы за сярэдні. То бо ты у нас, в прынцыпе, адна з лепшых тут вучняў, хоць ты маладзейшая за большасць са свайго класу, так? Што б ты дадала вось у навучальны працэс? Што табе вось не хапае? Можа, што б ты параіла, што змяніць у навучальным працэсе? Ну, изменить, чтобы по классам разным. Просто у нас на математике мы и 5 класс изучаем, и 6. Так, Ян, ну ты расскажи, што табе падабаецца, што не падабаецца, што б памяняў вось за гэтыя 45 дзён. Кожны раз трэба бярэш, разлазіцца пасля гэтага танцу, табе трэба зноў сабрацца, знесці пар, ці зноў пасля танцаў зноў іх паставіць на месца і тады ўжо разлажыцца. Пасля яшчэ праз 2 урокі зноў трэба сабрацца, перайсці, зноў разлажыцца і пасля зноў сабрацца і перайсці, зноў разлажыцца. Але вось Софія сказала, што наадварот не падабаецца тое, што перасталі пераязджаць, што трэба, каб пераязджалі. Міграцыя, каб была паміж класамі. Мне падабаецца толькі перасоўваць парты там, таму што іх паставіш пад сябе і ўсё, і сядзіш дзе хочаш. Мне толькі адно не падабаецца. Чаму ў чацвер 8 урокаў, а ўсіх астатніх па 6? Да, у старшеклассников по 6. Ну, дык, а сёння ў старшакоў, бачыш, 8. Да, ну, Я хацела б, каб было кожны дзень 6 урокаў. но я хотела бы, чтобы Ну, таму у што старшеклассников это, было. ну, таму што это атрымаецца 30 урокаў за тыдзень. Так, ну, Венера... Мне все сподобалося и не сподобалось. Так, все зразумел. Ну, расскажи, что вось за это 45 дзён, не то, что вось сёння, учора, а вось за это 45 дзён, які твои вось самые ўражанні? Это очень было слишком давно. Так Уля не почала с тобой сябраваць, ці почала? Почала, но потом не почала, почала, не почала, почала, не почала. Ага. И так все было время. А может, что про школу, про уроки скажешь, я не ведаю. Ці Нет, Только мне сябруешься. сподобалось и не сподобалось. А когда я сябравала с Ивой, не сподобалось. Когда Оля со мной не собрала, мне не сподобалось. Праблемаў у нашых грамадзян за мяжой за апошнія год-паўтара стала значна і значна больш. 5 верасня 2023 года указам Лукашэнкі беларускія амбасады за мяжой прыпынілі выдаваць нашым грамадзянам новыя пашпарты альбо працягваць дзейсныя. Зараз гэта зрабіць можна толькі ўнутры Беларусі, што непрымальна для тысяч нашых суайчыннікаў, якія пакінулі краіну пасля 2020 і не могуць вярнуцца на радзіму з-за палітыкі. Сітуацыя ж у Сакартвэла таксама непростая. Па ўсёй краіне адбываюцца акцыі пратэстаў, мітынгі. І нагадваю, што гэта ў сувязі з тым, што кіраўніцтва краіны, правячая партыя «Кремлёвская мечта» адмовілася ад курса на еўраінтэграцыю. Але праблемы ў нашых грамадзян былі яшчэ да пратэстаў у Сакартвэла. Самыя гучныя выпадкі. Вясной 2024 года грамадзянку Беларусі не ўпусцілі з Турцыі ў Сакартвэла, дзе яна жыла пэўны час. Вясной 2023 актывіста беларускай дыяспоры Аджарыі
Яўгена Гацака таксама не ўпусцілі з Турцыі у Сакартвела, дзе ён рабіў візаран. І ён быў вымушаны разам з сям'ёй перабрацца ў Польшчу. І бадай самы гучны выпадак, калі ў верасні 2024 журналіста радыё «Рацыя» Андрэя Мялешку разам з 10-гадовай дачкой пратрымалі каля сутак у аэрапорце Кутаісі. Ім таксама было адмоўлена ва ўездзе ў Сакартвела. Таксама хочацца расказаць пра яшчэ адзін выпадак, калі ў канцы лістапада на пратэстах у Тбілісі быў затрыманы наш суайчыннік 25-гадовы Яўген Муравіцкі. Яго даставілі ў ізалятар часовага утрымання ў горадзе Сігнахі, што ў 100 кіламетрах ад сакартвельскай сталіцы. Пасля гэтага ён быў вымушаны прыйсці ў міграцыйную службу Сакартвела, але дзякуючы нашым праваабаронцам, асабіста Раману Кісляку, 7 снежня Яўген Муравіцкі вылецеў у Вільню. Што будзе далей у Сакартвела, як будзе развівацца сітуацыя, цяжка сказаць. А вось, што на гэты конт кажа Аксана Акуневіч. Глядзі, то бок самы, конечно, вялікі пік быў беларусаў колькасцю 22 годзе. Калі вайна пачалася, IT-кампаніі рэлацыраваліся. Але тыя, каму Грузія не пакаціла абсалютна, яны летам і вымыліся. І фактычна на вось момант гэтага указу пра пашпарты, у Батуме было там 12 з плюсам тысяч беларусаў. На момант закона пра пашпарты 8 тысяч вырашылі, што ім тут крута, і мы будзем жыць тут. Я застаюсь тут. Ужо год пажылі, нам тут крута, ўсё. І калі прынялі закон пра пашпарты, амаль 100 чалавек прыйшло на сустрэчу ў асяродак абмяркоўваць. І фактычна за гэты год яшчэ палова з іх 4 тысячы выехала. Таму што у аднаго чалавека сям'і сканчаецца пашпарт, выязджае ўся сям'я. І я многа з кім размаўляю, з тых, хто з'ехаў у Польшчу, кажуць, што калі б вырашылася пытанне з дакументамі, то многія б вярнуліся. Хоць з якімі дакументамі. Да, канешне, калі ты чалавек вырашае, што ён хоча ўжо там стаць, палячыцца і рабіць нейкія еўрапейскія дакументы, гэта адно. Там, не ведаю, ёсць нейкая вялікая ідэя, дзеля якой можна пакутаваць. А так, з'язджаюць праз дакументы. І вось я сустракаюся пасля, там нейкая сувязь утвараецца з батумскімі. Многа хто шкадуе і чакае магчымасці вярнуцца. Да, вот, што казаць, у нас у школе сям'я ёсць, двое дзяцей, якія дачакаліся, зрабілі польскія дакументы і прыехалі вучыцца ў беларускую школу. Вот тут комфортна. Нявызначаная палітычная сітуацыя, праблема з візаранам, а таксама статус знаходжання ў Сакартвела, адсутнасць працы, іншыя пытанні выклікаюць у беларусаў такое жаданне выехаць з гэтай краіны. Шмат хто з нашых суайчыннікаў разглядае Сакартвела проста як перавалачны хаб, дзе можна адкрыць візу ў адну з краін еўразвяза і выехаць для таго, каб мець большую ўпэўненасць у сваім жыцці. Аднак у Сакартвела яшчэ застаюцца тысячы беларусаў, якія полюбілі гэтую краіну і якія працягваюць там рабіць беларускую справу. І вось у Батуме жывуць такія беларусы, дзеці ходзяць у беларускамоўную школу, функцыянуе прастора асяродак, дзе збіраюцца амаль штодня беларусы у розных суполках з рознымі сваімі пытаннямі, там праводзяцца розныя імпрэзы. А гэта значыць, што беларуская справа жыве. Жыве нават у выгнанні. Жыве ў тым ліку і ў Сакартвела. Я ж у сваю чаргу хачу пажадаць далейшага плёна беларускамоўнай школе ў Батуме, а таксама новых вучняў і добрых педагогаў. Жыве Беларусь, слава Ўкраіне, Сакартвела, гаўмарджос. Да чарговых крокаў, сябры!